В'язень над Вілії, хворий над Ньоманом, чиновник над Дзвіной, не притуліли мені сябровство на Литві, горная справа на Жмуді, свояцтво і вучоне сябрина на Чорне, громадянство і набожність над Дніпром і на Білій Русі. Няужо ж покуль живу, буду вічним вигнанником і пілігримом. Літератор і патріот, поет-романтик і студент математично-фізичного факультету. Нетужінкова особа, що відзначали його сучасники, сябри, студенти Віленського університету, був особою великої чистіні, моральної сили. І молодь лічила його своїм куміром. Тамаш Зан народився у 1796 році на Віленщині у сім'ї типового білоруського шляхтича. Ази науки юнак спостігав спочатку у Менській гімназії, а потім у пам'ятковій школі у Молодечні. Уже тоді він з'являвся не тільки самим здольним учнем, але й справдим лідером серед одногодків. Заховалися звістки про військову гульню хлопчуков Молодечинської пам'ятковій школи. Згодно з правилами, усі поділялися на дві частки. Російське військо на чолі з Марсом, де військо Речі Посполітої під очолом Аполлона. Так ось частіше за усе у ролі Аполлона виступав Тамаш Зан. Менавіта у Менській гімназії Тамаш Зан посябравав з Міхалом Верещаком, чия сестра Мариля при посередництві Зана познайоміться з Адамом Міцкевичем і надовго стане музою великого поета. Душою компанії, де лідером сябровських погулянок, Тамаш Зан застається і у Віленському університеті, куди він поступає у 1815 році на фізико-математичний факультет. Молодий чоловік очолює патріотичне товариство шубравців. Пізніше становиться одним з основальників товариства філоматів. У 1820 році Тамаш Зан створює цілком легальне товариство прем'яністих. Згодно з розпрацьованою теорією, від кожного доброго чоловіка зіходять животворні прем'яні, що удійнічують на усе навокал. Поводлі статуту, затвердженого самим ректором, метами об'єднання було долучення молоді до науки, добрі поводзіни, патріотизм і самоедукація. І згуртування користалося великою популярністю, до його належала третя частка усіх студентів університету. Менавіта гэтая масавасць напужала кіраўніцтва установы, і прэміністыя былі афіцыйна забароненыя, а неафіцыйна рэарганізаваліся ў таварыцтва філарэтаў. Пасля выкрыцця тайных таварыстваў, менавіта Тамаш Зан становіцца тым чалавекам, які ўзяў на сябе ўсю адказнасць за іх стварэнне. Па гэтай прычыне ён спачатку быў на год зняволены ў вязніцы Арынбургскай крэпасці, а потым быў пакінуты ў высылцы ў тым жа Арынбурзе. Калі ўпершыню знаёмішся з гісторыяй таемных патрыятычных таварыстваў філаматаў і філарэтаў, міжволі задаеш сабе пытанне, чаму тых юнакоў, якія выступалі і супраць прыгоннага права і за незалежнасць паняволеных народаў былой Рэчы Паспалітай, чакала такое мяккае пакаранне. Яны былі толькі высланыя ў глыб Расійскай імперыі. Адам Міцкевіч, Ігнат Дамейка, Ян Чачот. Адказ на это пытанне просты. Усю віну на судзе ўзяў на сябе прэзідэнт таварыства філарэтаў Тамаш Зан. Высылка не зламіла маральны дух колішняга філамата. Тамаш Зан актыўна ўдзельнічае ў тайных арганізацыях рэвалюцыянераў у Арынбурзе.
Обмярковувалося навіть узброєне повстання з метою утеку за межу. Однак плани гетеї не справдилися. І там, у Оренбурзі, ён не замкнувся, не пайшов сябе. Ён працягваў займацца і паэзіяй, і маючы схільнасці да дакладных навук, бо ён быў выпускніком фізіка-матэматычнага факультэта віленскай альма-матер. Пасля знаёмства з вядомым нямецкім прыродазнаўцам Александрам фон Гумбольтам, тамаш Зан захапляецца геалогіяй і батанікай. І захапленне гэтае ператвараецца ў сапраўдную вялікую працу. У выніку геалагічных выведак пад Самарай, тамаш Зан адкрывае залежы нафты. У заўральскім стэпе золата і меднай руды. У Оренбурзе ім быў створаны багаты мінералагічны музей. По замові керівництва міста Тамаш Зан написав ґрунтовну працю по музейній справі, об метах і способах утримання музею у Оренбурзі. Тільки у 1841 році, після 17 років висилки, Тамаш Зан отримав дозвол вернутися на родину. Тут ён зоймецца активною краєзнавчою та літературною працею, а так само знайде кохання. Бригіду Свінтажецькую, якая народить поету і науковцю чотирьох синів. Тамаш Зан писав по-польську, але у нашій гістеріографії, у нашій традиції лічиться одним з починальників білоруської національної літератури, тому що його творчість була зв'язана з народною культурою. Він гэта адзначаў, лічыў народную культуру вельмі важнай падставай агульнай нацыянальнай культуры. І зноў жа, паколькі ён жыў, дзейнічаў у першай палове 19 стагоддзя, ён не стаў свядомым беларускім патрыётам. Гэта быў час збіральніцтва матэрыялаў пра народ, пра яго культуру, пра мову, пра гісторыю. Ён быў, калі гаварыць па аналогіі з чэшскім адраджэннем, будзіцелем беларусаў. Памёр Тамаш Зан 19 ліпеня 1855 года ва ўзросце 60 гадоў. Паэт і літаратар, даследчык прыроды, геолаг ды музеязнаўца, стваральнік тайных арганізацыяў Віленскага універсітэта, прадвеснік беларушчыны, блізкі сябра Адама Міцкевіча, архіпрамяністы Тамаш Зан. Літаратурная спадчына Тамаша Зана, якая дайшла до нас, польскамоўная. Але дзеянне, аднак у камедыі «Грецкія пірашкі» дзеянне адбываецца ў Менску. Самі за сябе кажуць назвы іншых твораў Зана. «Свіцюсь возера», «Мянчук», а пісня «З турми у Вільні». Тую турму, а докладній товаришу арештантов, у неумиручу у третій частці своїх дядов Адам Міцкевич. Адрозна ад інших, Тамаш Зан названий у поемі своїм саправдним ім'ям. У вусний сябру Міцкевич, підкресливши Тамашову ахвярність, уклав наступне слово. «Я вам і керував, каб збить неволі пути, і обов'язок мой за вас прийняти покути».